Слава Ісусу Христу, паважаныя слухачы! Вітаем вас у 26-м эпізодзе малітоўнага перапынку. Сёння мы чытаем і разважаем над Евангеллем паводле Мацвея, раздзел 8, з 28 верша і па пачатак 9 раздзела. Гэта адзін з самых парадаксальных урыўкаў святого Пісання. Ісус здзяйсняе вялікі цуд у Гераасенскім краі, вызваляе людзей ад легіёна злых духаў. Але замест удзячнасці, ціхая і спакойная грамада мясцовых жыхароў прыходзіць да яго з адной просьбай: «Пакінь нашыя межы». Чаму ж мы часам баімся Божай прысутнасці больш, чым саміх дэманаў? Каб лепш зразумець гэты парадокс, мы звярнуліся да грэка-каталіцкага святара Айцаяна Майсейчыка. Настройвайце свае сэрцы на малітву, мы пачынаем. І калі Ісус прыйшоў на другі бераг у край Гераасенскі, перанялі яго двое апанаваных дэманам, якія выйшлі з магілаў страшэнна злыя, так што ніхто не мог праходзіць тою дарогаю. І вось яны закрычалі, кажучы: «Што нам і табе, Ісусе, Сыне Божы? Ці ты прыйшоў сюды перад часам мучыць нас?» Далёка ж ад іх пасвіўся вялікі гурт свінняў. А дэманы прасілі яго, кажучы: «Калі нас выганяеш, дазволь нам адысці ў гэты гурт свінняў». І ён сказаў ім: «Ідзіце». І тыя, выйшаўшы, адышлі ў гурт свінняў, і вось рынуўся ўвесь гурт свінняў са стромы ў мора і загінуў у вадзе. А тыя, што пасвілі, уцяклі і, прыйшоўшы ў горад, паведамілі пра ўсё і пра тых, што былі апанаваныя дэманам. І вось увесь горад выйшаў насустрач Ісусу, і, убачыўшы яго, прасілі, каб зышоў ад межаў іхніх. І, увайшоўшы ў човен, ён пераплыў назад і прыйшоў у свой горад. Дарагія браты і сёстры, слава Ісусу Христу! Сённяшняе Евангелле расказвае нам гісторыю пра двух людзей, апанаваных дэманамі. Гурт свінняў, жывёлы, якія кідаюцца ў мора. А напрыканцы просьба жыхароў гораду, каб Ісус пайшоў ад іх. Хрысціянская традыцыя бачыць у гэтым урыўку не толькі гістарычную падзею, але і глыбокую духоўную праўду пра чалавека. Перш за ўсё звернем увагу на тое, што дэманы першымі пазнаюць Хрыста. Яны крычаць: «Што табе да нас, Ісусе, Сыне Божы?» Старажытныя айцы царквы заўважаюць: дэманы ведаюць, хто стаіць перад імі, але не любяць яго і не жадаюць яму падпарадкоўвацца. Таму адно толькі веданне пра Бога яшчэ не робіць чалавека ягоным вучнем. Можна ведаць катэхізм, вывучыць багаслоўе, ведаць усе догматы і пры гэтым не адкрыць сэрца для Господа. Апостал Якуб кажа: «І дэманы вераць, і дрыжаць». Сапраўдная вера – гэта не толькі прызнанне існавання Бога, але і давер да Яго і паслухмянасць Яму. Другая важная думка. У духу айцоўскай традыцыі сэрца чалавека ніколі не бывае пустым. Калі яно не належыць Хрысту, ім пачынаюць авалодваць іншыя сілы. Грахоўныя звычкі, залежнасці, пыха, нянавісць, страхі. Евангелле паказвае людзей, якіх ужо ніхто не мог звязаць. Гэта значыць вярнуць да нармальнага чалавечага жыцця, паводле чалавечых правілаў, не кажучы ўжо пра боскія. Яны жывуць ужо не сярод людзей, але паміж магіламі, у месцы смерці, раскладу і безнадзейнасці. Ці не нагадвае гэта сучаснага чалавека? Колькі людзей жывуць, але ўнутры ўжо страцілі надзею. Колькі людзей сталі рабамі алкаголю, наркотыкаў, распусты, гневу, інтэрнэту, грошай, усялякага роду мітусні. Звонку чалавек можа выглядаць паспяховым, але ўнутры быць цалкам несвабодным. Христос жа прыходзіць менавіта да такіх людзей. Ён не баіцца нячыстых месцаў, не баіцца чалавечай разбітасці і злосці. Ён не баіцца расчаравання. Ён прыходзіць нават туды,
дзе ўжо ўсе страцілі усялякую надзею. Няма такога палону, з якога Христос не мог бы вызваліць чалавека. Бо ён сам сказаў, як сведчыць Евангелле паводле Яна: «Калі Сын вызваліць вас, сапраўды свабоднымі будзеце». І яшчэ адзін вельмі важны момант. Чаму дэманы просяцца ў свінні? Святы Ян Залатавусны тлумачыць, што гэтым Христос паказаў сапраўдную прыроду злога духа. Дэманы не могуць ствараць, яны могуць толькі разбураць. А таксама, што без Божага дазволу яны не маюць улады нават над статкам свінняў, а тым больш над чалавекам. Як толькі атрымалі дазвол, яны адразу павялі свінні да згубы. Так дзейнічае і грэх. Ён заўсёды абяцае задавальненне, свабоду, лёгкасць, але яго канчатковая мэта – смерць. Не абавязкова фізычная, але перадусім духоўная. Нарэшце, самы сумны эпізод. Увесь горад выходзіць насустрач Ісусу. Але не для таго, каб падзякаваць за вызваленне двух людзей. Яны просяць яго адысці. Чаму? Бо страцілі свінні. У айцоўскай традыцыі гэта ўспрымаецца як сур'ёзнае папярэджанне. Чалавек можа настолькі прывязацца да зямных дабротаў, што прысутнасць Бога пачынае яму перашкаджаць. Гаспадарка аказваецца даражэйшай за збаўленне чалавека, за ўласную душу. Ці не адбываецца гэта і сёння? Гэта датычыць не толькі асобнага чалавека, але і цэлых грамадстваў. Колькі народаў, якія выраслі з хрысціянскай веры, сёння нібы кажуць Хрысту: «Не ўмешвайся ў нашае жыццё, у нашыя законы, у нашыя сем'і, у нашыя школы і ў нашыя рашэнні». Хрыста яшчэ могуць паважаць як частку культуры або гісторыі, але яго ўжо не хочуць прыняць як Господа. Колькі разоў і мы, самыя, гатовыя адмовіцца ад Божай волі дзеля кар'еры, дзеля прыбытку, выгоды або чалавечае пахвалы. Колькі разоў мы кажам Господу: «Не ўмешвайся, не цяпер, гэта занадта для мяне». Але Христос нікога не прымушае. Ён з павагай ставіцца нават да чалавечае адмовы. Сёння гэтае Евангелле ставіць перад намі простае пытанне: хто гаспадар майго сэрца? Христос ці нешта іншае? Бо сапраўдная свабода пачынаецца не тады, калі чалавек можа рабіць усё, што хоча, а тады, калі ён ужо не з'яўляецца рабом нічога, акрамя любові Божай. Няхай жа Господ Ісус, які некалі вызваліў апанаваных ад дэманскай няволі, вызваліць і нас ад усяго, што аддаляе ад Яго, каб нашае сэрца стала жывым храмам Духа Святога, а не месцам, дзе пануюць страх, грэх і роспач. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амін. Мой ойча, жыццё маё возьми, і ўсё, што захочаш, з ім зрабі. Што б не зрабіў ты, я ўсё прыму. Я да ўсяго гатовы, за ўсё дзякую, бо ты мой любы тата, жыццё табе даю без умоваў цалкам, бо давяраю, бо ты мой любы тата,
умоваў цалкам, бо давяраю рукі твае, Ойча, я дух мой аддаю, і сэрца напоўненае любоўю, усяго сябе аддаць табе хачу, без абмежаванняў, бо цябе люблю, бо ты мой любы тата, жыццё табе даю, без умоваў цалкам, бо давяраю, бо ты мой любы тата, жыццё табе даю, без умоваў цалкам, бо давяраю. Жыццё табе даю, без умоваў цалкам, бо давяраю, бо ты мой любы тата, жыццё